Прывітанне, сябры! З вами Маріанна. І сёння я працягну пра свае упрыгожванні. Хочу вам показаць, што вось гэтая стеначка позади мяне, паглядзіце, зараз я покажу ўжо без сябе. Яна уяўляе сабой жнівень. Я ўжо пачала з гэтай весны 25-го году кожны месяц меняю decorations, пачыная, мне здаецца, з сакавіка. У сакавіку былі кветкі, тюльпаны, я ўжо не памятаю, ну, ось такі нарцысы. Потым быў красавік, там былі штосьці іншае, і птушкі, і расліны, і плоды, там какие-то фрукты, ягоды, что типично для того, для той паравіны году, якую я хочу, і нават месяца. У чэрвені у меня были ластаўкі, рамонкі, так прыгожа. І у ліпені былі іншыя, это ліпенскія, але, ведаеце, мне ідэя здымаць гэта ўсё не прыйшла тады, на жаль. І толькі ў жніўні, калі я мяняла з ліпеня на жнівень, вы можете пабачыць на маім другім канале Маріанна Гру 2. Глядзіце, люблю колеры і упрыгожваць, так я назвала. І сапраўды так. І вось зараз я на верасень уже падрыхтавала упрыгожванні, карціначкі, а гэтыя жнівеньскія буду зараз здымаць. І хочу вам это засняць і паказаць. Гэта вельмі доўгі працэс, працэс упрыгожвання ад падбора карцінак з інтэрнэту. Я шукаю шмат чаго, потым я гэта раздрукоўваю, ну, памповую, конечно, раздруковываю, потым иду, раздруковываю, потым выразаю. Так само вырашила снять вот зараз на вересень, глядзіце маё папярэдняе відэа, як гэты працэс, гэтая праца па выразанню гэта ўсяго займае таксама шмат і часу, і навыкаў, і, конечно, з маім зрокам, які... Але вось у меня атрымоўваецца. Першай вырезкі прасіла Алешку. Ён сидзеў, плеваўся там і говорил, что ты придумала такое, але цярпяліва павыразаў мне ось за тыя месяцы. Ну, можа, месяца 2 я сакавік, красавік его поэксплуатировала, а потом взяла ножнички и поспробовала сама. Думаю, раптом я смогу сама так вот выразать художественно. И у меня атрымалася. Я амаль ніводнага разу яшчэ не абчыкрыжила там, где не трэба. Какой-нибудь лепесток, кветочки, альбо какую-нибудь ножку там, стебелек, альбо листик. Ніколі. У меня все атрымоўваецца. І з таго часу я выразаю все сама. Глядзіце моё папярэдняе відэа. А зараз давайте же памяняем гэтае упрыгожванне з жніўня на верасень. Наступае самая прыгожая паравіна году восень. Вось глядзіце, як гэта выглядае ў цэлым. Гэта было бачна з майго папярэдняга відэа, там яшчэ да гэтага гэтая карцінка, як выглядае. Я зрабіла яшчэ ў ліпені, такой вось тыповая, і ў гэтым летам было тыпічна, шмат даждзёў было, нават навальніц, так што нам патрабаваліся парасонікі. Ну, у меня тут буслікі летелі ўжо, да? Это буслы уже, значит, они уже выховывали своих деток. Ну и, конечно, это был, да, это у жніўні, звычайна. Васількі, гэта наши типичные белорусские кветки, наша символевая кветочка такая. Ось, и, конечно, эти подсолнухи, и что еще мы тут? Ну, в основном вот гэтай, да, кветочки. А до гэтага, по-моему, у чэрвені, да, или у ліпені былі шмат ягод было. На жаль, вы не побачили, але може на наступний год.
Зараз вы побачите, что я буду робить. Зараз вот это буду снимать, да, здымать со стенки. И потом вешать на вересень. Глядите, коли ласка. Ну вот, поглядите. Я разложила вересень вот на таким столику. Тут такая красотень. Вот на что вы звертаете увагу одразу? Ці не звертаєте ви увагу на кольори осені. Осень – самая кольоровая пора виногоду. Поглядите, что у меня будет. У меня будут хризантемы, астра будет, георгины будут, так? Значит, блакитные такие фиолетовые астры, бордовые георгины. Это, напевно, так само георгин, так? Вось астра так само. Бархатцы будут расти у меня на стеночке, так? Это хризантемы. Хризантемки, и тут еще осенние хризантемки, желтенькие. Бархатцы, хризантемки. И у меня будет расти виноград трехкольоровый. Прям такие фиолетовые, такие блакитные, такие зеленые. Будет расти рябина червоная, свисать. И вот тут вот так само. Вы же могли побачить там, где я вырезала, я так само показывала. Але, может, там хутко и не так бачно. Потом, глядите, у меня какая пригожая такая вот из бархатца вот такая вот пригожая штучка. Потом вот эти хризантемки будут, вот они так вверх ногами перевернем. Ось, астры будут такие, георгины, уже такие кругленькие, и разного померу, побольше, поменьше. И будут у меня на сей раз живелов, будут воробьи. Воробьи, глядите, какие прикольненькие. Ай, воробьишки будут кушать, клевать будут. Вот будут клевать. Вот где-то я найду место к этому всему. Вот, поглядите. Такая праца мне предстоит по упрыгоживанию. Пока яшчэ пустой стеночки. Але я вырашила на верасень яшчэ гэтую хмарку с дождиком и парасонік не прибирать, потому что и осенью так само идут дожди. Тому мне яны пригодятся. Так, починаем. Пляжем медленно побредет, осень дождями ляжет, листьями заметет по опустевшим пляжам, медленно побредет. Может быть, ты заметишь рыжую грусть листвы. Может быть, мне ответишь, что вспоминаешь ты. Или вот это небо, синее, как вода. Что же ты раньше не был, не приходил сюда? Или вот это небо, синее, как вода. Что же ты раньше не был, не приходил сюда? Пусть мне не снится лето, я тебе улыбнусь, а под бровями где-то чуть притаится грусть. Где-то под сенью весен кто-нибудь загрустит. Молча ложится осень листьями. Ну вот, дорогие сябры, я и упрыгожила на вересень свою стеночку.
где я, звичайно, знаходжуся, могу снимать свои видео на бла-бла, которые. Ось. І каля моего працоўнага месца. Ось. А яшчэ хочу сказать, что я раблю гэта ў двух месцах. Вось тут, где я вот працую і у пакоі, а яшчэ ёсць па-за межамі кватэры, і таксама упрыгожваю. Там ёсць такі мурчык, стеначка, і мне вельмі падабаецца таксама выйти за пределы, за межы кватэры, і таксама упрыгожыць там, і каб тоже создать настрой, создаваць. Калі падыходзіш, то адразу такой настрой создаецца. Ось і ўсё. Вялікі дзякуй за тое, што праглядзелі мои колеры и мои упрыгожванні. До наступных сустрэч. Пакуль. Мар'яна. Осень, она не спросит. Осень.